Атрыманне пашпартоў гатоўнасці да новага навучальнага года свайго кшталту экзамен, які школы і дзіцячыя садкі штогод здаюць напярэдадні 1 верасня. Да прыезду камісіі Баранавіцкага райвыканкама, у якую ўваходзіць каля дзесятка розных спецыялістаў, навамыжскі яслі-сад падрыхтаваны. Тут ужо завяршыўся касметычны рамонт ва ўсіх памяшканнях. Шмат увагі надалі і абсталяванню тэрыторыі для прагулак. Новая падлога на верандах, на сценах малюнкі на тэму пажарнай бяспекі. В прошлые годы мы работали в комнате безопасности, где дети с помощью квестов учились не только видеть опасные ситуации, но и предвидеть. В этом году мы сможем обучать детей безопасности и на улице. У Жамчужнінскай сярэдняй школе ў верасні за парты сядуць каля 800 вучняў. За кошт рэспубліканскага бюджэта тут будзе цалкам абноўлены кабінет біялогіі. Ужо стаіць новая мэбля. Вось-вось падвязуць астатняе абсталяванне. Таксама тут і яшчэ адной школе раёна будуць абноўлены і камп'ютарныя класы. Увогуле, на бягучыя рамонты ва установах адукацыі сёлета ў Баранавіцкім раёне выдаткавана каля 100 000 рублёў, на капітальныя больш за 600. Если говорить о значимости объектов и важности, которые сегодня мы должны ввести к 1 сентября, а они сейчас уже в процессе, в стадии подписания актов готовности, это у нас мирская средняя школа, где мы работаем со Всемирным банком. Цена вопроса 591 тысяча белорусских рублей. Мы сдали в эксплуатацию, приняли столовический детский сад, это 195 тысяч рублей. Мы сегодня плотно работаем по Тишевлянской средней школе, где переделываем буквально все. От окон, кровли, спортивного зала, подходов, от моста, крылец. Ад уважлівага вока членаў камісіі не схаваецца аніводная дробязь. Трэба праверыць і стан санвузлоў, і басейн, і абсталяванне ў спартыўных залах. Высветліць, ці спраўнае ў усіх памяшканнях асвятленне і водазабеспячэнне, ці ёсць паўсюль, дзе патрэбна вогнетушителі і шмат чаго яшчэ. Особое внимание, прежде всего, любым специалистам будет уделяться вопросам выполнения предписаний и рекомендаций, которые были выданы ранее. Второй вопрос, на который мы прежде всего смотрим, это общее состояние помещений. То есть, чтобы были проведены ремонты необходимые, была новая либо отремонтирована старая мебель, чтобы в каждом кабинете было освещение, в нормальном состоянии, допустим, находились окна. А если в учреждении есть вентиляция, значит, мы обязательно требуем документы, которые подтверждают, что вентиляционная система готова к использованию. Увогуле, да новага навучальнага года амаль усе школы і садкі раёна падрыхтаваныя. Большасць з іх атрымае пашпарты гатоўнасці ўжо ў бліжэйшыя дні. Невялікія недахопы, што выявіць камісія, да 1 верасня будуць ліквідаваныя. Алена Ракуць, Юрый Пежур, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».